Піраговскі тут быў, дык мы з ім маліліся ўдваіх. Ружанец отправили, дык я здесь на ружанец и не пошла. І на мешты некалі ж дзетачкай мешты не было ж мужчыны лапця, а жанчыны зрэбнены грубо на прадзеж. І мешты вязалі, подшивали, у школу ходили, у мештах, у лаптях. Пашка, кажется, так легко, да? Блин, ну нифига. Ну, кажется. А? Кажется тут. Ну, так я говорю, только кажется. Само ляціць. Ну, у бабушки так кажется, что А само як летит. чесане, дык у мах, а палатно, дык я по чатыры шпулі кужаль гэты напродала. А что значит чесаная, бабушка? Га, А что значит чесаная? чесаний льон. Льон намнуть, а тады треплють. А тады, страпаўшы на грабяні жалезныя чэшуць. Зрэбніна, пачасніна і палатно, а палатно ўжо абрусы ткалі. Свої. Тоже на такой штуке придут? А як же ж? На коловроте? Дзеўка ідзе замуж, трэба куфар мець свояў накручаных, дываноў, шафу, шуфляды, і бурнос, пальто, футра на блане. Это ўсё чисто прыданыя такія. Коровы, чалушкі і коня. Прыданыя. А хлопец зямлі должен мець шмат. Да. О, некалі. Некалі ж ученых мало было, большинство хозяины были. Ну, а кацапы, як прыйшлі, гэтыя вахлакі, усіх павывезлі, я его пяку і пяку гэтай бабушцы. Дзесей мы молимся, Бароўскі ўзяў ужо ружанчык і гэтыя таямнічкі, ён не помніць, а я на памяць усе гэтыя таямніцы болесную і радосна, і хвалебна. Это першая часть ружанца святого звестования, значит, ангел звестовал для Марии, что будет иметь дитя. Звестование, наведение, народження, оферування і зналеження вже в жлобку. Болесне поймання, бічування, черням укоронування, двигання крижа і укрижування. А хвалебно вже з мертвих встав, у небо вступив, заслав Духа Святого на всіх людей, на апостолів, і взяв найсвятшу Марію Панну у небо і укоронував. От три. А teraz уже чотири ще зробили. Teraz ж Францішак гэты абабраў імя ўжо на месца намеснікаў. З'ездзіць, а выйшаў у Ватыкан. Teraz ён Францішак называецца. І гэта маліліся, калі гэта. І парадыў, ксёндз запісаўшы, як ён выступаў, нам уключаў на ружанцу яго слова. Благославіў усю Беларусь і Расею, і ўсю, каб войнаў не было, і каб еднасць вяры была. Бог адзін на свеце есть. А сколько их есть, гэтых вераў? Можа, 15, калі не болей. І баптистаў, і гэтых, як яны, а ліха іх і вспомніць усялякіх на свеце. А Бог-то адзін, а каждый ўсё, каб на сваю руку, каб умалаціць чаго. Задарма. А что сила и моц Божая есть, а каб там неведомо что. Мы некалі, детки, удержали овечки, але у Риме, у Рим, где мама моя, откуда походит з Риму. Дык мачулы были. И они на пашу набирали овечек, этих шмат люди. Я ж рассказывала, как волки улезли и подушили овечки. Так у мачуля вышаруем, эта овечка страсянется. На другой день высохнет. А на третий день уже идем стрижом. Так волна так стужки чистенькая и хорошая. А teraz, а у колхозе то так само, трохи шимили нібито, але ніхто не вмів стригти, тільки я її навчила. Яньку Майсеюшку, это уже Стасі, что я Яньки и Павлика, матка была. Так їхня тетка это стригла, і копачиху показала, як стригти. А так я три остриваю, не по одне, і то у ради полову покидали, той був. Ножничками кепско, ножны специальные есть для стрижения овечек. А что? О, погляди, какая моя ниточка ровненькая, как крамная, как... А это мягенькая такая. Это рукавицы свои теплые, ты для пальцев здорово. Вы кожаных носите, у кожаных ходите. Не, просто в шерстяных. Ну, купленные? Да. Ну, может, беленькие тебе будут. А Пашу треба сивенькие зробити. Когда уже помнишь себя, что делала? Ну что, у клясы скакали, колохаты гуляли, у хованки гуляли, стукалку-палку, стук-стук я ест. Собравшись окольки, дети. А зимой? У клясы. А зимой перья скубали, подушки рвали. Коньки хапала так само и на коньках каталась. А какие коньки были? Коньки, ну, такие, як до ноги привязывались за... А с чего они были? С дерева и набитые эти железо. Это узенькое такое, и подковка такая, ногой подсунешься и летишь по лёде. А с палками или без палок? Я носилась и так, была скружиста. Як малая, так як узел. А как это? А тоді, як зловить мене, так тоді у жопу бізуна. Почав у коньки їхати. Хлопці. А с камнями все играла, как это, насыпала вместо курицы на сетки камни. Аня уже что, камушков наберу, припали. А коли так мама ж лупила, те за камушки, так я-то под лущ. Лущ на яйках сядела, я целый припал камушков. Она за ночь робила все яйка. Ой-ой-ой, то тогда целый день ходить не могла, безумно, как стекли жопу и руки, и все. Что, бабушки, все детство в безумах. Высидела куц яйка. Ну, сховать не было где. А тогда качинных была еще, урым гоняли коровы. И я глядела, качка все над болотцем кружится. Коли я гляджу, аж там 8 чи 10 яек качинных, я в припол и под гущ подсыпала. Думаю, нехай же высижу. Стеробила вообще чисто. Гущ познала, что не ей. А так и лесу у нас было, там выбудовали лиховеда, сколько уже, нам лес припал более, как земли. Шлихтами так вот, наша была с краю, от заболоти, от крытника. Сколько гектаров? А я там помню, шмат по болотам, 60 гектаров. И тогда ты... Ну так лес выпиловали в войну. Крытники выбудовали и заболоти дома себе. А праздники как в детстве? Праздники как отмечали в детстве? А праздники, о, на Великановца уже ездили завтра свинтить у костел. А тогда уже свинцоная, а тогда по воловниках вечером. А яйца качали, говорили. Яйца ж покачали. Ну так они уже выигрывали, и шпиц мерили яйко, от яйка шпиц, а як стукнется, то уже и выиграл. Выиграл яек. Так Франка так приносил по кошечку. Жолоб был уже специальный? Не, уже специальный, с дубу зробленный, с дубового, это желобок, это и качали. Это Кто у кого стукнется, тот выиграет. Ну, не уже ж. А бывает, стукнется несколько яёк, тук-тук-тук, о, тогда их уже. А на Боже Народження? Ну, на Боже Народження, ну то вже ж, это, завжди до костела, а потім... Трави їздили в костел? Їздили трави. Трави і ратишки були, але ми трапської парафії були. А як їхали в трави, ночевали тут у Гамову чи не ночевали, як їздили у костел чи ні? Усіляк було, бывало. Раз таки на печі у Гамову. У будущего жениха на печи ночевала. Костел приезжал. А расскажи, як тата приходив, да, мама плакала, він колыхав у колисці маму. Ну так Што ж там 12 гадоў старшы, я говорю, пад кавалера быў, а я дзіцё малое, казаў, прыйдзе на ноч, они сенажать там іхна была. Ну, так это, на ноч до нас бойку млека привезут, сметаны. И у меня то на сене уже спали, а ў хаце, а я мама лятала ўсюды, і жывёлы ж это ўсюды плачуць. Ён казаў, пакалышу, кажется, бутэлечку дасць з млеком. Невесту сабе гадаваў. Невесту Юзю Куляшанку яму сватали. І уже і на запаведзі быў даўж. Прыехаў аж яна цалуецца з другім хлапцом, з суседнім свіжым. У акно. Прыляцеў тады да Франкі нашого, калі аддасі ўжо гэты Альбіну, то буду браць, бо Ядзька і Амелькай часта вадзіліся. На та ён бачыў іх, што яны благія, злослівыя. Ну, а Франка за каўнер на ровары папёр у Юрачкі. Ну и расписали, я с плачем до хаты, а молодый поехал, уж был матка блужная, и жывёла была, и свинья, и корова. Ну, а тады на другі дзень, а я Юзю і за асістэнтку, думаю, а можа, яна на шлюб стане. Так і за асістэнтку взяла. І Вечусь Сліжэўскі, гэта ўжо сусед быў. Прыехалі. А Юзя старше была мамы? На 3 месяцы. А, ну так почти одинаково. Там. Ну и это, аж где ж замок? Ну так 2 тыдні з маткай спала я. Потым украла. Матца за плечи и все пошлю. Молодая. Сколько, 16 было годов или А. 17? Где там еще вообще не было? Ну как же, Блин. 17, наверное. А может и 18. А блюда какие готовили? Блюда наиболее капуста с мясом, картофля, каша. Блины пекли уже неделя, там, и во вторник, ты что, так блинов на човку целую, на кош картофли начистить, натаркують. И, да, напечь. А клёцки делали? О, клёцками то бились. Клёцки это любимое. И что, и куда, и в стенки кидали их? Одни у одних. Я, кто более хапил, я то жменей. Я не попускалась. Жменю И потом что? Ляп-ляп. А как отмывались потом от этих клёцок? Вот оботрасься там. А на завтра сены скрабали уже. Крапивы наставши подушку. Мир был, Боже. А животных кто пасвил у вас? Я-то хитрая, не надо. Быдло шмат было, так пастуху рыбя был. Зараню, а сама у пикера. У рыбе. У рыбе рядом. А там, помню, овечку волк пришел и за кавнер, это когтя, тяпней хвостом подгоняет. Так я прилетела, а бабунечка, у той бабунечки артаё уже неколи ж коньми орали и волами. Это я пора. Она нанимала работников. Ну так не уже ж, дядок, только бревешь ксенжку под паху, то грубую до набожельства. Бич 5-метровый выстрелить, когда бачу сядить, и глядей, попахала. А я пришла, гляджу, собака нейкі, тягне овечку, и все хвостом. Так я, а бабунечка, кажу, нейкі собака овечку за карак, кажу, и все хвостом ее гонить, уже до кустов. Бабуня ж як кинулася тут льотом, чуяга, чуяга, чуяга. І дядуня вже біч вистрелив тут така. А ці артаї покидали, вже валов так само, ну я того вовка, де ж ти догониш. Заду перекусив горло і кинув, але ж уже не живая та овечка. Ну, потім цим парабком варила, що баранину. Ну, некие там шляпы примеряла, когда у Ластовских была. А, ну. Так это Лена Ластовщенко, это як уже родилась, тетка замуж вышла. Дык у яе надта ж капелюшоў у Галькі было. Дык яны на поле. Дык кожны капелюш, а той капелюш халер'я вялікі, што ж так залажу очы завешала, дык я нема дурных тады хусткай нейкай выпакую у сярэдзіну і памераю і выкручваю, що ўжо так і так. А тады пантофлі, гляджу, ейныя стаяць, палажыла пантофлі на вузик, што ж, павалілася. Вялікія. Тады упхнула ў носик, дык тут, А на каблуках были? Тут звальваецца, няўжо ж. Да. Дык яна казала, гэта капелюш як налажу, а быў надта ксёндз срогі ўжо ў Богданове. Дык я, кажа, налажу ў капелюшу. Дык глядзі, кажа, каб табе ў капелюш пташкі чаго не налажылі. Я паглядзела, чы чысты той капелюш, можа, праўда? Пташкі налажыў, але прыбірала ўсё роўна, дык як яны б на полю, дык я вымераю капелюшу, гэтыя сукенькі мерала, дык што ж надта доўгія, пробавала і падвязываць, і так, і сяк. А расскажи, як Витька там, та чуть не утопился. Ваш малый. Ну, так это ж ён надта ўжо рыбу лавіў. Рыбак был. Ляцеў. І я кашом лавіла. У сажалцы тут така ў ваяру надта глядзела. Выплывалі калі ў канаве часам. Вьюны эти, да? Не, там такие добрые щупаки были. Я глядел, так были целый бетон наносивший татка покойник из этой рыбы кашом. Так а что там, А, сажалка? Сажалка была, и она засуха пошла, стекла, и что ж это, болото только. Коровы загилевали, полетели в эту сажалку. Я за ими аж гляджу, это я, ой, и такую оплотку смаглую, грубую, як карася. Притягнула за хвост, он рушился, так я скинула кафтан А, с себе. так это ей были караси, они же болотистые. Скинула кафтан с себе, у его ты кафтан. И кажу, а таточка, кажу, а там это, так, татка, то ты пошел у кош, и кашами наносили целый бетон. Ну, бетон, что на студне бетон, а у нас был на воду около студни поставленный, и с дном. И колик там загнанный был, так помыл это, и у И вы бетон. воды налили туда. И воды налили, так месяц мы съели эту рыбу, доносили уже за той сажалки, а потом засушила уже, так и это, и пропала она. А вьюнов где ловили? А? А вьюнов где ловили? И таки у юны там всякая была. Всякая была. А вьюны ж страшные, как их Ну, я не долго, як гадюки. на вже, гадюки, ну и На палку, я одна накручивала на палку их и у кошта кидала. Смешне было. Бо так дик боялася, Ну. думала, гадина одразу прилетела на маму, кажу, а мамочка гадина, кажу, там, кажу, крутилася на палку, але я, кажу, на палце принесла. Це закрутивши з пальця їй. Аж то поглядели, каже, це рибу в'юни. Як тоді натягали, а тоді Сліжевські всі вже сунулися, як я гляділа, всі поперлися у рибу. А грибы и ягоды собирали? А я уже ж не збирали. Было тоже. Я по ягоды, и я всюду. Поземки. А горехи, Анечка, ну, то тільки мені було. З татьком пойдем за Людву туди, у ляшчинник гэты. Так я нагляджу, де сучки є, як залезть. Як залезу на гэты прик і тады схилю. Дык за Стаську три рази альбо три болі наберу. Я тады попёрла ў Юрацішкі ўжо, павылушчыла, продала, я помню, на спаднічкі і на блюзкі щипцу набрала, на спаднічкі корту, а так. Нічого ж, усё было забрано. Дык а сами хоть ели эти орехи чи нет? Калі там было их есть, и хотя каб копейку взять. Они есть там тихо горели. Свадьба ваша была, и кто там ксёндз на кочергой в эту, у заслонку бил, или А как боже то. мой, божечка. Там свадьба Музыка. была. Приехал молодый, а молодая голову накрывши на ложку ляжить и раби. Что ж робить тут лашевшенька, богатырска такая, а Мельки уже подруга. И тут так уже и тетки, и Авелина, и Броня уже были. А я сплю. Сплю и рабу под ковдрой, молодая. Ну и до шлюбу, ну что ж, Франка за каўнер подняли и повезли. Повезли до этого шлюбу. Ну, шлюб был уже як шлюб, уже ж там пред алтажем мусила стоять, якая день той хоть вались, зроўшыся. А тады ж ад шлюбу ксёндз у брычку і папёрся ўперад. А мы ўжо з тылу прыехалі. Идем аж к ксёндзу. А подушки стратили. К ксёндзу этого Тоже на следующий день мусите весить. Спявае з заслонкай, я палонік хапіўшы. 100 лет, 100 лет, niech żyje, żyje nam. А я раву, а так, спявае. А тады з заслонкай стук, стук, стук за рукавой уже у хату увёў, у хату за стол. Бабушка, а вы в детстве по коляде ходили? А? По коляде в детстве ходили? Мы колядниками. Ну, Не, мы по воловнику. по воловнику? По яйках ходили. По жакох. А что вы делали? Я по жакох одна. Корзинку на плечи. Так мама лупила, помню, крапивы по жопе дала. А чего? Я малый жачок, як ужо бачок, неделя умер, wszystko rozumiem. Маленькі дзядкі зрізали квятки. На дrodze stali, Pana Jezusa witali. Ach Jezu mój drogi, ja Tobie pod nogi. Ręce podnoszę, wzruszonego proszę. Proszę dać mi żałować, aby było za co podziękować. Para jajeczek i pierożeczek. И что, такие стишок рассказывал, да? А? Такой стишок рассказывал? Ну, тоді я малий жак паўжу як рак, скачу як жаба, дай яйко, баба. Не даси яєчко, здохне овечка, не даси коко, вылезе око. Ну, а так wesołyny śpiewali, wesoły nam dziś dzień nastał, którego z nas każdy żąda. Tego dnia Chrystus zmartwychwstał, alleluja.